Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы по-ранейшаму абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Не часто такое здараецца, але тым больш прыемна, што напрыканцы бягучага года да нас у студыю завітаў кіраўнік Цэнтра еўрапейскі дыялог, дарадца Святланы Ціхановскай па парламенцкім супрацоўніцтве і канстытуцыйнай рэформе Анатоль Лябедзька. Добрый дзень, спадар Анатоль. Вітанне. Якія справы прывялі ў Варшаву? Справы розныя, і малыя, і вялікія. Ну, я ведаю, што у вас сустрэчы, час распісаны, нешта такое, чым можна будзе пахваліцца, ці звычайныя такія шараговыя спатканні? Ну, нельга сказаць шараговыя, калі мы гаворым пра Сейм і Сенат. Усё ж таки там б'ецца палітычнае жыццё. Я ведаў, што Сейм, Сенат, і я так намёкам, ну вот, што, можа быць, якія-небудзь інсайды, свежая інфармацыя, бо шмат зараз навінаў пра тое, ну не навінаў, а перасцярог, як, можа быць, зменіцца там палітыка у дачыненні да беларусаў, міграцыйная палітыка найперш, можа быць, размовы пра гэта ішлі, можа быць, там пра падаўжэнне дзейнасці там нейкіх дакументаў, дакумента падрожнага, там ці яшчэ што-небудзь. Вот, чым можна падзяліцца? Ну, можна падзяліцца тым, што это была сустрэча з новым кіраўніком групы «За дэмакратычную Беларусь», а гэта якраз, так скажем, мая епархія, гэта парламенцкая супраца. У нас больш за 20 такіх групаў. Ну і здараецца такое, выбары здараюцца. Не ў Беларусі, на жаль, пакуль, але яны здараюцца, адбываюцца змены, ратацыі, фармаванне груп калі-нікалі з нуля. Вот зараз тут новы кіраўнік. Кажуць, новая мятла, трэба разабрацца, як яна будзе месці, у які бок. Таму прагаварылі вельмі добра з Хітынай. Ну, мы просто старыя знаёмыя. Яшчэ, калі я ачальваў грамадзянскую партыю, то мы падпісвалі дамову аб супрацы паміж платформай абывательскай і аб'яднанай грамадзянскай партыяй, хрысціянскай дэмакратыі і рухам за свабоду. Таму у нас ужо ёсць напрацаваны капітал, як бы мы на ты, і адразу перайшлі да справы. Што гэта азначае? Магу сказаць, што так, і гэта ў поўным сэнсе інсайт, што будзе прыняты сенатам рэзалюцыя по сітуацыі ў Беларусі і ў звязку з так званымі, ну, мы называем гэта безвыбары, беларускі рэжым называе гэта выбарамі. Я лічу, што гэта найважнейшы накірунак зараз дэлегітымізацыя вот таго, што адбываецца ў Беларусі. Трэба абнуліць подпіс Александра Лукашэнкі да нулявой адзнакі. Таму што вот апошняе, што ён зрабіў, падпісаў з Пуціным, гэта, ну, рэальна такая пагроза, яна адчувальная. Ну, для тых, хто займаецца ці цікавіцца палітыкай. Ёсць дамова, будзе такая заява, яны разумеюць, што сітуацыя на сённяшні дзень такая, што можна прыняць аб непрызнанні, зрабіць заяву ўжо зараз і цяпер, для гэта хапае фактаў, доказаў. Па-другое, дамаўляемся, што ўсё ж такі будуць стажыроўкі для маладых беларусаў у Сенаце. Больш таго, на сустрэчы прысутнічаў Юрась Губарэвіч, мы якраз і гаварылі пра тое, што каб зрабіць стажыроўкі для беларусаў на ўзроўні мясцовага самакіравання. Тут з Хітыны таксама гатовы паставіць плячо. Ён і Роберт Тышкевіч, дарадца маршалка Сената, яны тут у тэме, у кантэксце. Думаю, што будзе выступ Святланы Ціхановскай на пленарным паседжанні Сената дакладна на пачатку года. Это таксама вельмі важна, каб матываваць палітыкаў з розных краінаў, каб яны думалі пра Беларусь, тым больш такія краіны суседзі, як Польша. Гаварылі пра арганізацыю выставы беларускіх ваяроў, якія загінулі ва ўкраіне. Я з гэтым сутыкнуўся ў еўрапейскім парламенце, дзе быў адносна недаўна. Там ўсё ж такі прыйшло шмат новых людзей, і далёка не ўсе ведаюць, што беларусы рэальна ваююць ва ўкраіне. І таму вот такая візуалізацыя гэтых людзей, якія аддаюць не толькі сваё здароўе, калі-нікалі свабоду, але і жыцці, гэта вельмі актуальна. Дамовіліся, яны гатовы таксама удзельнічаць у гэтым і арганізаваць такую выставу, каб і
і палітыкі у Польшы ведалі пра гэта, і магчыма гэта дапаможа потым у рэабілітацыі тых же самых ваяроў, бо яшчэ на адной сустрэчы са мной прысутнічаў Павел Мар'еўскі, які якраз ачальвае асацыяцыю былых ветэранаў, і мы гаварылі, што можна зрабіць, каб стварыць нейкія сацыяльныя праграмы для гэтых людзей. Так што была сустрэча вот з новым кіраўніком групы «За дэмакратычную Беларусь», была сустрэча з віцэ-маршалкам Камінскім і была сустрэча з спецдакладчыкам парламенцкай асамблеі Рады Еўропы па Беларусі. Там таксама, ну, я ўжо і так шмат прагаварыў, але гэта толькі ад буквы А мы дашлі да буквы там В ці Ж, да Я яшчэ далёка. Шмат цікавага. Ну, але вы і падкідваеце тэм для наступных пытаннях. Я вот адразу, можа быць, наконт Павла Мар'еўскага і вось гэтай сітуацыі з ветэранамі. У нас былі ў эфіры і Павел Мар'еўскі, і Александр Кусь-Клачко, якія казалі, сярод іншага, што для дэмакратычных сілаў, для палітычнага вот крыла, скажем так, тэма ветэранаў, тэма добраахвотнікаў, ну, яна нібыта табу. Яны не могуць і не хочуць яе выносіць на, скажем, абмеркаванне са сваімі заходнімі партнёрамі, ну, таму што гэта мілітарыская тэма. Это не тое, што вітаецца на захадзе вось на гэтым палітычным узроўні. Ці сапраўды так? Як увогуле вось вы асабіста, вашы калегі ў офісе ставяцца да гэтага? Ну, скажем так, магчыма, гэта было учора. Сёння гэта не так. І я вот якраз спраўджваю гэта. Мы з Павлам Мар'еўскім былі ў віцэ-маршалка. Ён падрыхтаваў да гэтага дакумент. Я не пагружаны ва ўсе нюансы гэтай праблематыкі. Але што я магу? Я магу ну, зрабіць магчымасць камунікацыі наўпроста вот з палітыкамі. І Павел прыйшоў падрыхтаваны, ён прынёс паперу, ён перадаў. І тут пытанне стаіць з аднаго боку, каб пра гэта гаварылі, пісалі ў Польшы, а з другого боку это вот сацыяльныя праграмы рэабілітацыі. Яны ёсць для, так скажам, польскіх ваяроў, які ўдзельнічалі ў нейкіх таких кампаніях военных. Не ведаю, ці праб'ёмся мы туды, ці не, але Камінскі вельмі загарэўся з гэтай тэмай. Ён вельмі загарэўся, ён будзе шукаць не толькі магчымасці на ўзроўні дзяржавы, якую ён прадстаўляе, а на ўзроўні, можа, нейкіх прыватных праграмаў, дзе знайсці грошы, рэсурсы для аздараўлення вот тых, хто прайшоў гэтую вайну. Тут і фізічная патрэбная дапамога, і маецца на ўвазе аздараўленне, таму што многія атрымалі раней і псіхалагічнае. Паглядзім, што з гэтага будзе. Пра гэту тэму мы гаварылі і на сустрэчы з Хітынай, і на трэцяй сустрэчы, дзе таксама быў Павел Мар'еўскі, куды мы прыйшлі разам, гэта спецдакладчык парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Ён таксама гэта пазначыў, ён таксама сказаў, што ну, гэта не простая тэма, цяжкая, але давайте попробуем зайсці і ў парламенцкую асамблею Рады Еўропы. То бок тут быў не толькі аспект польскі, але і міжнародны. Мы, может быть, вернемся до гэтай тэмы сессии парламенцкай ассамблеі Рады Еўропы. Я просто на працяг ваших словаў, і мы закранули электаральную кампанію, там ці выбарчы рытуал, які тут чарговы раз Лукашенко для сябе ладзіць. Прайшла інфармацыя, што пэўныя палітыкі, палітычныя сілы Польшчы атрымалі запрашэнне прыехаць у Беларусь назіральнікамі на гэтую кампанію. Як вы ставіце да вот гэтай ўсё сітуацыі? Ну, конечно, можна сказаць, што ну, это маргіналы, хай табе што яны там. Ці гэта ўсё ж таки нешта мяняе, ці не мяняе? Гэта нічога не мяняе, таму што кожны мае права запрасіць каго заўгодна. Я магу вас нікуды запрасіць, і вы мяне можете запрасіць. Ці не запрасіць. Калі мы гаворым пра міжнароднае нагляданне, то тут ўжо створана пэўная інфраструктура. Калі гэты вердыкт зыходзіць там ад БДИПШ АБСЕ альбо ад парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, парламенцкай асамблеі АБСЕ, то мы разумеем, пра што ідзе размова. Гэта як бы штамп якасці, які ставіцца. Вот калі гэтыя структуры накіроўваюць свае місіі наглядальнікаў, то ўсё мы разумеем, што гэта знак якасці. Усё астатняе гэта прыватная справа, і яна не ўплывае на палітычную пазіцыю ні асобных краінаў, ні міжнародных арганізацый.
Таму запрашаць можна каго заўгоднага, але падкрэсліваю, калі мы хочам мець нейкія правовыя наступствы гэта, то з Менска беларускага рэжыма мусіла быць запрашэнне, напрыклад, у БДИП ЧБСЕ альбо ў парламенцкую асамблею Рады Еўропы. Але яны гэтага не робяць. Чаму яны не робяць? Потому што яны добра ведаюць, што яны праводзяць не выбар, не нават выбарчую кампанію. Вось пытанне тэрміналогія, оно вельмі важнае. Выбары ў Беларусі апошні раз былі ў 95-м годзе, калі быў абраны Верховны Савет 13-го склікання. Всё, кропка. Далей 7 парламенцкіх выбарчых кампаній і 5 прэзідэнцкіх былі прызнаны нелегітымнымі. То бок у нас зараз мы не можам нават сказаць, што гэта выбарчая кампанія. Это рэальная спецаперацыя по ўтрыманню ўлады. Таму на гэта не будуць запрашаць сур'ёзныя міжнародныя арганізацыі, ведаючы, што яны альбо не прыедуць, альбо іх вердыкт будзе адмоўны. За вашымі плячыма вялікая колькасць розных электаральных кампаній, і ў якіх вы бралі ўдзел, і ў якіх не бралі ўдзел. Тым не менш, ваше бачанне, абраная на гэты выбарчы рытуал стратэгія дэмакратычных сілаў, наколькі яна... Давайте вот Анатолий Лябедько, там чалавек-будзільнік, былы старшыня аб'яднанай грамадзянскай партыі, палітык, не дарацца, там не ўсё астатняе. Вот ваше бачанне гэтай стратэгіі сённяшняй. Директор Центра Европейский диалог. Да, давайте так. Ну, по-перше, мы приймали уділ, коли я очалю Об'єднану громадянську партію ва ўсіх кампаніях. Але трэба азначыць, што яны былі не падобныя адна на адну і не маглі быць падобныя, таму што ўсё ж такі палітыка гэта маятнік, які ідзе то справа ўлева, то злева ўлева. І калі прыпадае на што, на які час гэта кампанія, па-рознаму бывала. Бывала і адліга, а бывала і жорсткае закручванне гаек. І ў одну раку нельга ўвайсці з адной і той жа стратэгіяй. Таму это абсалютна нармальна, што на кожную кампанію выбарчую выпрацоўваецца свая стратегія, свой план дзеянняў. Што зроблена з таго, што можна зрабіць, я думаю, што это... тут не было вялікага выбара у дэмакратычных сілаў, у прыхільнікаў пераменаў. Выбар невялікі. Адметнасць гэтай кампаніі, што можна рабіць высновы палітычныя і прававыя і прымаць рэзалюцыі аб непрызнанні гэтага ўсяго працэса як выбары ці нават выбарчую кампанію ўжо зараз. Ніколі раней не было. Раней нам патрэбна было ісці ў гэтую кампанію. Неважна, гэта быў байкот, паўбайкот там ці паўнафарматны удзел, але мы туды ішлі, каб атрымаць доказы, што гэта не адпавядае стандартам і крытэрам. То нам патрэбна было, напрыклад, Аб'яднанай грамадзянскай партыі запусціць у кампанію там 70 кандыдатаў. З іх рэгістравалі 50. Ужо мы атрымоўвалі інфармацыю, што якія это выбары, калі па надуманых абставінах не рэгіструюць. Затым з тых 35, напрыклад, ці 50, якіх зарэгістравалі, 50 не пускалі ў эфір. Гэта зноў доказ, што гэта не адпавядае нейкім стандартам. То бок нам трэба было біцца за гэтыя доказы. Калі мы іх сабіралі, іх бралі наглядальнікі АБСЕ, там парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, і говорили 1, 2, 3, 4. Мы это фіксуем. Мы на аснове гэтага матэрыялу робім выснову. Не выбары, імітацыя, фальсіфікацыя і гэтак далей. Зараз мы туды не можам зайсці ў гэтую кампанію. І таму тая стратэгія, якая абрана, дэлегітымізаваць ужо зараз і цяпер і зрабіць усё, каб як мага большая колькасць суб'ектаў палітычнага жыцця на ўзроўні нацыянальным, у міжнародных арганізацыях прынялі выразную палітычную заявы рэзалюцыі. Гэта не выбары, гэта фейк, гэта эмітацыя, гэта не будзе не мець ніякіх правовых наступстваў. Подпіс Александра Лукашенко нулявая. Это кошт там, не знаю, слова з 3 букваў на плоце. Не больш таго. І гэта важна. І тут все правильно зроблена. Што рабіць выбарцам? Я таксама лічу, што адзінае, што мы маглі сказаць, не хочаш, не ідзі, але большасць людзей мушана будзе пайсці. Калі прыйшоў на выбарчы ўчастак, то твой кандыдат опцыя супраць усіх. Так што тут падкрэсліваю, наколькі гэта эфектыўна ці неэфектыўна, тут выбара няма. Тут даволі вузкая была магчымасць, прастора абмежаваная для нейкай палітычнага манёра. І тое, што прынята, я лічу, што гэта адзінае магчымае.
Добра, давайте звернемся до беларускага тыдня, беларускіх дзён, якія праходзілі там канферэнцкая высокого ўзроўня, сустрэча высокого ўзроўня у Брусэлі. Вы там бралі удзел, што б вы адзначылі? Вот вы так мне написали парламенцкае вымярэнне. У чым там было парламенцкае вымярэнне? Што цікавага, адметнага? Ну, галоўнае, мы можам сказаць, што ўжо не спраўдзіліся прагнозы шэрагу аналітыкаў з дэмакратычнага асяроддзя, якія ўжо, калі не купілі там пахавальныя вянкі, то збіраліся это купіць і гаварылі, што все, Захад ужо адвярнуўся ад дэмакратычных сілаў, што будзе нейкая там мягкая легітымізацыя Лукашэнкі і гэтак далей. Ну вот сам тыдзень паказвае, што ніякага пахавання там дэмакратычных сілаў быць не можа, таму што цэлы тыдзень у Брусэлі у сэрцы еўрапейскай палітыкі адбываліся вялікая колькасць мерапрыемстваў, звязаных з Беларусью. І не толькі палітычны аспект, але і культурны. І гэта было моцна. І гэта гаворыць пра тое, што і ўзровень сустрэч, і цікавасці гаворыць пра тое, што дэмакратычная супольнасць, еўрапейская супольнасць, яны разам з беларусамі. Магчыма, хтосьці палічыць гэта недастатковым, але прынцыпова мы гаворым пра тое, што ў 2025 год мы заходзім, маючы стратэгічнага партнёра, якім з'яўляецца Еўрапейскі звяз. Усё остальное, што там было, там і прэзентацыя праектаў закону, якую мы рабілі, і канферэнцыя высокага ўзроўню, і там культурныя мерапрыемствы, яны толькі пацвярджаюць, што мы застаёмся ў павестцы дня. У тым ліку, дзякуючы таму, што маем легітымнасць Святланы Ціханаўскай. Тут я разумею, што нейкая частка, якая нас слухае, тут у іх такі лёгкі стрэс, там, значыць, пачнуць пісаць розныя рэчы, але я... пачнуць пісаць, напрыклад, што 26 лютага гэтая легітымнасць Ціханаўскай заканчивается. Вот я якраз прывёў доказы, што нічога не заканчивается, бо калі б гэта было так, то ніякага б не было ні тыдня, ні канферэнцыі высокага ўзроўню. Это быў развітальны тыдзень. Калі мы паглядзім сутнасць таго, што абмяркоўвалася, то абмяркоўваліся планы супрацы. Планы супрацы на 2025 год. Зноў жа заява, якая многіх таксама хвалюе, выдзелены рэсурсы на падтрыманне дэмакратычных сілаў. Но, ведаеце, для вянкоў зашмат грошай. Для дзейнасці, відаць, мала. Да грошай яшчэ вернемся, тым не менш, і у дэлегацыі беларускай у вас асабіста былі сустрэчы з дакладчыкам Еўрапейскага парламента па Беларусі, з дэлегацыяй Еўрапарламента па Беларусі. Што вы падзначылі? І ці ёсць што-небудзь вот такое сапраўды ў працы гэтых вось адзінак структур, якія б можна было сказаць, вот в этом можна пахваліцца, там, ці пахваліць, ці вынесці там на перадавіцу? Можна пахваліць і трэба хваліць, таму што калі-нікалі бываюць такія сустрэчы, івенты, калі беларусы прыходзяць і ад першай хвіліны да апошняй ад іх гучаць нейкія скаргі. Это таксама неправільна, трэба нейк дазіраваць. Бо тыя людзі, якія прыходзяць працаваць там па беларускаму кейсу, яны шмат не атрымоўваюць для сябе палітычных нават дывідэнтаў. Таму трэба ўжо падзякаваць, што яны прыйшлі у дэлегацыю па Беларусі, там 20 чалавек, 10 плюс 10, 10 з правам голаса, а 10 з усімі астатнімі правамі, акрамя права голаса. Ёсць яшчэ там 5 важных фракцый, у кожнай фракцыі ёсць дакладчык, і сярод гэтых дакладчыкаў ёсць галоўны дакладчык. То было вельмі важна зразумець гэтых людзей, паціснуць ім руку і прапанаваць, што мы можам рабіць. Бо яны сядзяць з ручкай і записваюць. Што датычна там палітыкі, культуры, тых же самых ваяроў, яны пакуль усё фіксуюць гэта. Што там будзе ўжо планам дзенем, это другі крок. Але трэба падзякаваць Малгажату Газевскую, якая ачальвае дэлегацыю. Яна, як я кажу, мне падаецца, я такое параўнанне прывёў, як ледакол. Яна рэальна па праблеме беларускіх палітвязняў будзе да канца. І яна будзе пра гэта гаварыць пры кожнай магчымасці. Трэба падзякаваць яе на тое, што калі было, напрыклад, заслухванне Калас, якая яшчэ прэтэндавала на гэтую пасаду, яна задала гэтыя пытанні.
пра беларускіх палітычных вязняў. Гэта добра, што ёсць тыя, хто могуць перад чыноўнікамі, у якіх там бюджэты, якіх там прыярытэты, хто можа паставіць гэта пытанне ў павестку дня. Мы ж не чальцы там еўрапейскага парламента. Тут трэба выкарыстоўваць гэты інструмент. Трэба падзякаваць таксама і дакладчыкаў, яны ў большасці новыя людзі, але там ёсць і цікавыя. Напрыклад, былы мэр Рыгі Стакіс, які, як мы ведаем, яшчэ ў 21 годзе падняў чырвона-белы сцяг каля самакіравання Рыгі, які потым яго заўважылі, танчыў на адным клубу з бел-чырвона-белым сцягам. Нам такіх людзей не хапае, для якіх Беларусь гэта рэальна, ну, такі драйв, это перспектывы, яны хочуць укладацца. То ведаючы просто дасье на кожнага гэтага палітыка, мы можам разумець, як мы яго можам выкарыстаць. І мы агучвалі прапановы ідэі. Я лічу, што вот этой дэлегацыі дакладчыкаў не хапае, бо там бюрократыя. Не кожны депутат, парламентарый мог увайсці ў дэлегацыю па Беларусі. І многія з іх засталіся па-за межамі вот этих фармальных абразаванняў. І прапанова стварыць такі больш шырокі клуб, некі депутацкі клуб сяброў Беларусі, куды б мог увайсці любы депутат, якому цікава Беларусь. Чым больш будзе там у зале на 700 з нечым месцаў сядзець людзей, якія, як я кажу, з бацылай з вірусам беларускасці, тым лепш. Давайте яшчэ да парламенцкай ассамблеі Рады Еўропы і новы дакладчык. Што сябе ўяўляе, што можна адзначыць? Вот мы тут в прынцыпе такія, как бы, можа, 10 нават вынікі года подводзім. Што можна адзначыць у працы гэтай структуры? Можа быть, закранем адразу тады і працу дэлегацыі прадстаўнікоў каардынацыйнай рады у ПР. Так, пачнем з таго, што вот, ну, дзякуючы менавіта Ціхановскай была прынята рэзалюцыя парламенцкай ассамблеі Рады Еўропы, дзе было запісаны два важных пункты. Один пункт — увядзенне пасады спецдакладчыка па Беларусі, і вот ён ёсць, ён з'явіўся, гэта з Польшы. І другое — забяспечыць прадстаўніцтва дэмакратычных сілаў Беларусі у парламенцкай ассамблеі Рады Еўропы. У мяне быў досвед працы з гэтай арганізацыяй з 95 по 2000 год. Беларуская дэлегацыя, Верховны Савет 13 склікання мелі статус адмыслова запрошанага. То бок мы ездзілі на ўсе сесіі, мы мелі магчымасць працаваць у камітэтах, на сесіях, мы не мелі толькі права голасу. І вось у нечым гэтым мы вярнуліся вот да гэтага статуса. Зараз Координацыйная рада атрымае магчымасць, 3 чалавекі ад Координацыйнай рады могуць прыязджаць на кожную з 4 сесій парламенцкай ассамблеі Рады Еўропы і удзельнічаць у працы ўсіх камітэтаў і палітычных групаў фракцый. То бок у іх ёсць магчымасць вот гэту арганізацыю настроіць на беларускую хвалю. Чаканні не павінны быць завышанымі, бо у парламенцкай ассамблеі Рады Еўропы няма свайго спецназа, там няма нейкіх механізмаў прамога ўздзеяння на сітуацыю Беларусь, але каб там гучала беларуская мова, каб гучала беларуская праблема, гэта ў іх ёсць, яны мусяць гэта выкарыстаць. Акрамя таго, што гэта яшчэ добрая школа, бо калі няма досведа, то, ну, цяжка зразумець, як гэта ўсё папрацуе. У гэтым плюс, што датычна спецдакладчыка, думаю, што будзе рэзалюцыя на першай сесіі у наступным годзе зноў жа па Беларусі. І яна будзе датычыць таксама так званых выбараў. Я хацеў бы, каб вы, можа быць, больш падрабязна расказалі, што вы мелі на ўвазе, калі вот вы адзначылі такую тэму. Вынікі года па пазітыўнай альтэрнатыве для новай Беларусі. У нас ёсць і пазітыўныя нейкія вынікі і альтэрнатывы. Ну, натуральна, я лічу для сябе, для тых людзей, якія працуюць у нашай камандзе, гэта пазітыўнымі вынікамі, і паўтараю, што, ну, падкрэслю, што у мяне засталіся неблагія кантакты, камунікацыі з Беларусю, з вялікай колькасцю людзей. Як бы я трымаю руку на пульсе. І я хочу сказаць, што калі мы выходзім да беларусаў і говорим, што дыктатура дрэнная, яны говоряць, мы самі гэта ведаем. А што прапаноўваеце вы?
якую Беларусь вы прапановаеце, у якой Беларусі вы прапановаеце жыць нам і нашим дзецям. І ёсць попыт вот на эту візію новай Беларусі. Ён ёсць. Я вось прыводзіў такі прыклад. На нас выйшаў адзін чалавек з рэгіёна, у яго была сустрэча, не ведаю там акалічнасцей, але з мясцовай галоўнай там ідэалагіняй раёна. И эта идеология ему напрост говорит там, неважно, Павел ці Пётр, ну вот пришли бы вы в 2020 году до ўлады. Что б вы рабілі у нас у раёне? И пачынае яму задавать пытанні. Не просто там про хорошую мару, про некое жыццё, а датычна, як будзе фінансавацца адукацыя, як будуць падзелены кампетэнцыі, функцыі там у міліцыі, паліцыі і гэтак далей. І ён паплыў, яго не было ніякіх адказаў, таму што мы іх, на яго думку, не выпрацавалі. Ён знайшоў нас, выйшаў на нас і говорить, можа, у вас ёсць нейкія напрацоўкі. Мы говорим, так, мы якраз распрацавалі закон аб мясцовым самакіраванні. І больш таго, мы зладзілі сустрэчу ў гэтым рэгіёне з людзьмі, 4 гадзіны абмяркоўвалі вот мясцовае самакіраванне ў Новай Беларусі. Гэта адбылося ў гэтым годзе. Это означает, что это не только мара нейкая далёкая, не только візія у той Беларусі, якую мы прапануем замест таго, што прапануе Лукашенко, але на гэта ёсць і попыт сёння. Трэба даваць яго тым нашым людзям, якія засталіся ў Беларусі, якія не хочуць жыць падчас дыктатуры. І мы вот якраз у Еўрапейскім парламенце зрабілі прэзентацыю 3 праектаў закона. Гэта аб паліцыі, аб упаўнаважаным па правах чалавека і аб нацыянальным савеце правасуддзя. І нас заўважылі і нашы калегі з Еўрапейскага парламента, бо калі мы кажам, што мы хочам у еўрапейскі звяз, то капенгагенскі крытэрый гаворыць, краіна, якая хоча туды трапіць, павінна мець вось такое заканадаўства. І мы ўжо сёння можам ім сказаць, глядзіце, вот наш закон аб паліцыі. Калі ласка, зрабіце экспертызу, паглядзіце, наколькі ён дэмакратычны. Мы ж не хочам вярнуцца назад у нейкую абноўленую там дыктатуру. То бок гэта, адказ на пытанне, у якой Беларусі мы прапануем жыць беларусам. Па-другое, гэта адказ тым прадстаўнікам адміністрацыі там Лукашенко на ўзроўні рэгіёнаў, каб яны таксама параўноўвалі, і гэта адказ еўрапейцам, што як мы бачым гэтую Беларусь праз гэтыя законы. Таму лічу, што это вельмі важна. Сёння мы таксама абмяркоўвалі ў Сейме і Сенаце, і наступную прэзентацыю блока наступных праектаў закона, адзін з якіх будзе аб люстрацыі, адразу хочу сказаць, мы зробім тут, ну, калі не адбудзецца нешта такое на кшталт падзеі ў Сірыі, то зробім гэта тут у Сенаце Польшы. Я хацеў бы яшчэ вярнуцца да тэмы, ну, умоўно скажем, лабістаў інтарэсаў Беларусі у розных парламентах. Вы курыруеце, так назовем это так, гэты працэс, гэтыя групы за дэмакратычную Беларусь, якія ёсць у якой 24 краіны, 24 парламенты. Вот што можна сказаць пра іх дзейнасць цягам гэтага года? Я разумею, что я пытаюсь зараз про агульную температуру по палате, але тым не менш. Ну, ёсць добрыя прыклады, ёсць поспехи. Ну, тая ж Літва, калі мы перадольвалі, дзякуючы гэтай групе, у Сейме Літвы вета прэзідэнта Наўседы. Ну, пагадзіце, перадолець вета прэзідэнта, гэта непростая задача. Мы гэта рабілі. Дзякуючы там кокусам у ЗША мы зараз робім добры лобінг для таго, каб акт аб падтрымцы дэмакратыі ў Беларусі быў дзейным, вот пачынаючы з пачатку наступнага года. Это таксама гэта, ну, людзі не мусяць ведаць там нюансы, але гэты акт, ён датычыць, ну, падтрымкі к мінімум там сотняў ініцыятыў, гэта і праваабаронцы, і медыа, там, і адукацыя, усё што заўгодна. І гэта важна. І дзякуючы таго, што ёсць вот такія групы, мы можам тут і папагрукацца і сказаць, давайте мы вот эту праблему будзем вырашаць. Ёсць розная ступень разнахуткасная ў гэтых групаў.
ёсць маленькія, есть вялікія, ёсць больш паспяховы, есть менш паспяховы, але самы галоўны вынік, як я кажу, это калі мы прыйдзем з нейкай праблемай, а праблем, вот я сёння сустракаўся з Міхалам Камінскім, у нас была добрая сустрэча ў Познані, мы сустрэліся з студэнтамі, беларускімі студэнтамі, там 300 студэнтаў толькі беларусаў на адным факультэце. І яны прыйшлі з вельмі канкрэтнымі прапановамі. І ён говорит, ну вот я вот вам клянуся, я бяруся, нешта вырашым з гэтым пытаннем. Но гэта розгалас пайшоў. Я ему привез сёння ўжо па беларускіх пенсіянерах. Якраз прапановы сфармуляваныя. І вот яшчэ два такіх выступе, пан віцэ-маршалак, і будуць і пенсіянеры, там, і студэнты, і все, што заўгодна. І ён бярэ, ён таксама чалец групы за дэмакратычную Беларусь. Ён не можа адказацца. Вот калі б не было гэтай групы, інстытуцыі, каб ён не быў чальцом, то ён бы сказаў, ну, прабач, а чаго ты прыйшоў у мае дзверы? Чого ты грукаешься? Причем тут для мяне моя Беларусь? Это твоя Беларусь, а это уже и моя Беларусь. То бок, калі яны ўваходзяць у гэтую групу, яны бяруць на сябе абавязак, што яны як мінімум адчыняць гэтыя дзверы, выслухаюць вас, ну і паспрабуюць у залежнасці ад сітуацыі вырашыць ці не вырашыць гэтае пытанне. Ну так, сапраўды, самая, конечно, вялікая праблема ў тым, што гэтыя праблемы, выбачайце за тавталогію, ёсць, яны ёсць, як і ў беларускіх студэнтаў у Польшы з гэтымі вось дакументамі, з перакладамі, настрафікацыя, ці як яна правильно называецца, што ёсць у пенсіянераў з выплатамі і там і ўсім астатнім. Хапае праблем. Самае галоўнае, каб не толькі дзверы адчынілі, але сапраўды гэтыя пытанні вырашыліся, дзякуючы там і лабіраванню, і вот энергіі, энергетыкі і ўсяму астатняму. Ну гэта депутаты, гэта не Дед Мороз с некі там открывае і ўсё раздае. Для таго, каб гэта давесці да нейкага практычнага вырашэння, канешне, это толькі пачатак працы, адчыніць дзверы. Па-другое, што мы павінны. Мы дзейнічаем калі-нікалі эмоцыямі, што нам нешта сказаў. Вельмі важна навучыцца яшчэ рыхтаваць вот гэтыя паперы, дакументы, дзе нармальнай, зразумелай мовай гэта пісаць. Але падкрэсліваю, што праблем больш, чым бы нам хацелася, скажу пра такі досвед. Вот якраз дзякуючы кіраўніку групы за дэмакратычную Беларусь з Люксембурга, мы ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы што зрабілі? Прынялі рэзалюцыю вельмі добрую для беларусаў, якія там мушаны былі пакінуць краіны, але не працуючы. І пасля мы зрабілі вялікую працу і выпрацавалі рэкамендацыі па розных праблемах, з якімі сутыкаюцца Беларусь. Але гэта ўжо такі дакумент, які падрыхтаваны, не трэба траціць там рэсурсы на час, на пошук там юрыстаў, яны ўжо зроблены. Яны ў адной брашуры на беларускай, на ангельскай мове. Вы можете яго браць, знайсці сваю там праблему, прыйсці да свайго там дэпутата, нават калі там уже і не створаная гэтая група, але гэта якраз добра падрыхтаваны сама праблема апісання і механізм, як яе вырашаць. То бок я да таго, што трэба спрабаваць неяк і сістэмна вырашаць пытанні, а не толькі як пажарнік бегаць туды і тушыць праблемы, якія ўспыхлі вакол там аднаго чалавека там ці па нейкай адной праблеме. Я не быў на гэтай вось канферэнцыі на гэтых тыдні беларускім у Брусэлі. У кожнага свая праца, сваё месца, але я ведаю, што там была дыскусія, прысвечаная менавіта пытанню вызвалення палітвязняў. Я ведаю, што меркаванне таксама нават прысутнага беларускага боку падзяліліся, таму што былі там, скажем, Іван Краўцоў, былі там той же самы Валерый Кавалеўскі, былі іншыя, якія стаять на одной позиции, были прадстаўнікі там того ж самого офиса, там Латушка той же, якія стаяць на іншай позиции. Шмат размоваў апошнім часам про неабходнасць змены стратэгіі вось у гэтым пытанні. Вы на якім баку стаіце? Я ізноўку зараз звяртаюся да кіраўніка еўрапейскага дыалога. Я якраз ні на правым, ні на левым. Я ў гэтую дыскусію вот публічна не уцягваюся. Хаця вот якраз падчас этой дыскусіі сказаў, што магу лічыць сябе экспертам, потому что у мяне там толькі судовых спраў больш за 60. І за гэтых 60 судовых спраў, якія ў мяне былі, я ледзьве атрымаў амерыканскую візу. Бо я про это ўзяў і напісаў вот з дуру. Вот ты гавары праўду пасля этого. Да, яны просто паставілі пад сумнеў.
что такая колькасць можа быць, і прапанавалі мне спачатку, каб я прынёс па кожнай там пацверджанне судовае. Пасля ўжо змірыліся, сказалі, ну просто опішыце, ну потым далі візу, але мне напрыканцы сказалі, ну мы просто подверглі сумневу. То бок экспертыза ў мяне можа быць вот на гэты пункт гледжання, але я лічу, што працуючае зараз, гэта просто рабіць прапановы, якія аблягчаюць жыццё і за кратамі, і ужо на свабодзе альбо адноснай, калі ты ў Беларусі, альбо на свабодзе, калі ты выехаў. То бок я таксама сказаў, вот у мяне ёсць просто практычныя прапановы. Дэлегацыя, якая па Беларусі ў Еўрапейскім парламенце. Ваш мандат дазваляе вам звярнуцца ў Еўрапейскую камісію з прапановай, каб Еўрапейская камісія мэтанакіравана, ні ў кого не забіраючы, накіравала энную суму грошай у Міжнародны фонд падтрымкі палітвязняў. Это першая прапанова. І яна рэалістычная. Другая моя прапанова была, глядзіце, вас 20 дэпутатаў, станьце хроснымі над 20 палітычнымі вязнямі. І зрабіце кампанію, каб у Еўрапейскім парламенце да вас яшчэ далучылася там некалькі соцен людзей, якія стануць рэальна працуючымі хроснымі. Вот гэта моя стратэгія асабістая, маё бачанне. Я думаю, што ўсё астатняе гэта так просто дыскусія, якая вот тут будзе, якая не закранае вот непасрэдна гэтых людзей. Што можна яшчэ прапанаваць? Ну вот была такая ініцыятыва стварыць абменны фонд. Вот гэта беларусы могуць зрабіць, таму што яны ведаюць беларусаў, якія хто выехаў і хто там чым дыхае. І ну ёсць яшчэ такі абменны фонд негодяев по перакананню Лукашэнкі. Вот у яго ёсць некалькі там персонажай, там нейкі десятак. Ну вот я менавіта за сваю асабістай сітуацыю, якая ў мяне ёсць асабістая. Я ўжо шмат думаў і нават магу тут сказаць, што я говорю, это ў закрытым рэжыме пакуль. І я магу быць удзельнічаць, вось каб прыехаў нейкі, не ведаю, там папа рымскі прыехаў там у Беларусь, перад гэтым адпусцілі там палову людзей, якія сядзяць. Гэта для мяне як бы рэалістычны сцэнар. А потым ён прыехаў і гаворыць, там вот ёсць несколько для вас негодяев, так, абмяняйце іх на ўсіх астаўшыся. Ну, гэта рэалістычныя сцэнары. Всё астатняе, мне падаецца, гэта так, ну, вот дыскусія дзеля дыскусіі. Ну і завяршэнне, яшчэ одна дыскусія, просто хацелася б ваше меркаванне пачуць. Зараз вот вы узгадалі, дарэчы, гэтую тэму, што падчас гэтай канферэнцыі прагучалі словы пра выдзяленне 30 мільёнаў на дэмакратызацыю Беларусі, беларускаму грамадству. І гэтыя словы как бы зварух, ну то есть вот глебу просто вось лавіну зварухнули, тому что прыгадалі, что за апошнія ж вот з 20-го года это колькі атрымліваецца 170 мільёнаў было выдаткавана, дзе гэтыя грошы, на што яны былі патрачаны, як яны траціліся. Там асобны блок сваркі пайшоў по тое, что там же ж на бізнес яшчэ выдаткавалі. А што гэта азначае, что это за бізнес такі, чаму ён павінен яму грошы ісці, а не на палітвязняў, умоўна кажучы. Ну, карацей кажучы, пытанне ў мяне простае. Вы сколькі сотен тысяч у сваю кішэню паклалі з гэтых грошай? Ну, да мяне таксама прыйшлі некалькі асобаў, значыць, з такім пытаннем. Ну, я ўжо ў такім узросце, у такім стане палітычным, што магу просто пасылаць у накірунку расійскага карабля, таму што, ну, рэальна просто да гэта не маю ніякіх адносінаў і звяртаюся да нашых слухачоў. Ну, просто трэба разабрацца, да каго звяртацца, бо выглядае так, вот ёсць некая структура там, умоўно кажучы, вот тут отдел по продажах и конструкторское бюро. То человек грукае ў конструкторское бюро и говорит, значит, чему вот по такому кошту вы продаете вот эту продукцию? Ему кажется,
прабачце, мы гэтым не займаемся, ідзіце вось туды і туды. І он выходзіць на каридоре, зноў стукае ў гэтыя дзверы. То бок тут ёсць частка такой правакатыўнасці, і гэта працуюць наўмысна там групы, якія вот зараз пайшоў гэты вэрхал, і яны яго просто падкідваюць сюды дроў. Таму я не эксперт, не спецыяліст, і гэта не маё. Я адзінае толькі хочу сказаць, што як бы галоўная задача Ціхановскай у гэтай сітуацыі каб гэтыя 30 мільёнаў былі. Задача другая, якую мы можам ёй ставіць, напрыклад, чаму 30, а не 35, а 40. Вот гэта як бы яе кампетэнцыя. Што датычна бізнеса, ну мне зноў жа, я як сам абыватель, ведаеце, калі тут трэба ж разбірацца, тут некую трэба правесці экспертызу. Калі я, напрыклад, чалавек, які меў бізнес у Беларусі і разумею, як гэта зрабіць, выехаў сюды і мне далі там для разгона нейкі там 5 ці 10 тысяч, каб я тут бізнес аднавіў, я яго аднавіў і ўзяў на работу 3 ці 4 беларусаў, ну так я скажу нормально, так? На што патрачана? Ну, наколькі я ведаю, але не буду тут клясться, што гэтыя грошы ў значнай ступені пашлі праз Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця. Но гэта тады такая схема, што еўрапейскія ці амерыканскія грошы першым прыйсці на Беларусь, яны мусяць прайсці праз сваіх некія вот гэтыя структуры, ну якія ёсць ужо, і якія значную частку накіруюць на адміністраванне. Вот гэта, конечно, праблема, як яе вырашыць, я не ведаю, бо час, як бы сума вялікая, а калі паглядзіш, колькі там засталося вот на это адміністраванне, то атрымоўваецца не вельмі. То бок трэба насамрэч, хто гэтыя грошы там адказваў ці мандраваў, ці тыя структуры, якія атрымалі, яны мусяць даць нейкую публічную справаздачнасць у той фармаце, якая забяспечыць бяспеку людзей. Вот это самое галоўнае. А так я заўсёды кажу, што лепш за ўсё фармуляваць, асабліва дзіўлюся, калі людзі з Беларусі задаюць это пытанне, такі вялікі клопат пра падаткі там палякаў, літоўцаў, немцаў там і амерыканцаў. Я говорю, а калі вы апошні раз задавалі пытанне, дзе грошы там Александру Лукашенку з яго там фондамі? Я вот увесь час, калі быў у Беларусі, задаваў гэта пытанне, якое найбольш моцна задаў Казулін свой час. Дзе грошы, Шура? А гэта грошы якраз усіх беларусаў. То бок нас ужо зараз не цікавіць, што там гаманец, это бюджэт ператварыўся ў асабісты гаманец, мы вот будем цікавіцца, што толькі гэтым. Я не говорю, што гэтым не трэба цікавіцца, гэта трэба цікавіцца, але трэба пагрукаць у тыя двері, дзе вам дадуць кампетэнтны адказ, а па-другое, паглядзець рэальна нават па тым жа бізнесу, на што яны пайшлі, які вынік, якая эфектыўнасць. Ну, наколькі я ведаю, зараз там няма бізнеса, то што гэта азначае? Ці былі не вельмі паспяховыя тады інвестыцыі ў гэты бізнес, ці проста задаволілі ўсіх патрэбы? Не ведаю. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба развітвацца, спяшаецца на чарговую важную высокага ўзроўню сустрэчу спадар Анатоль. Я думаю, што будуць яшчэ магчымасці пагаварыць, абмеркаваць і пра Конституцию на такое шмат працуе. Яна ёсць написана, а то да, вот пытаются, калі ўжо то ўжо 20 гадоў працуе. Написано яшчэ 2 гады назад, усё ёсць, але мы просто не закрываем гэта, каб была магчымасць таго, хто першы раз пачытаў, і даць нейкія прапановы. Ну, што можа хочаце, паколькі у гэтым годзе не сустрэнемся, сказаць беларусам, беларускам ва ўсім свеце і ў Беларусі асабліва? Ну, видите, год был, ну, для многих из нас тяжким, болючим, со слезами, зусім астатнім. Я одного могу пожадать, каб мы заставаліся все-таки оптимистами и крочылі наперад. Ніхто не ведае, якая дыстанцыя гэта. У Сірыі яна аказалася вось 10 месяцаў ад таго, што здавалася, што ніколі там не будзе пераменаў. Просто давайте рухацца наперад кожны дзень по кроку да нашай мэты. Еўрапейская свабодная вольная Беларусь, дзе няма палітвязняў, а ёсць свабодныя сумленныя выбары. Дякую вялікім. Анатолий Бедька, Зміцер Лукашук. Слухайте, глядзіце, подписывайтесь, расшэрвайце, сачыце за бяспекай. Ну і жыве Беларусь. Жыве вечна.